Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем, распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарада, як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, у нас у эфіры палітычны аглядальнік выдання дзеннік газета Правна Міхал Патоцкі. Прывітанне, Міхал. Вітаю, добрый дзень. Міхал, мы ўжо абмяркоўвалі гэтую тэму, таму што яна как бы навіна не сённяшняга дня, але з беларускімі рознымі экспертамі, палітыкамі, палітолагамі. А мне вельмі цікава менавіта вось польскі погляд на гэтую тэму. Колькі часу таму, дакладней, мы нават не ведаем, калі, у які дзень канкрэтна гэта адбывалася, але з'явілася пэўны час таму інфармацыя, што былая кіраўніца польскай меншасці ў Беларусі Анжэліка Борыс сустракалася ў калоніі з палітвязнем, журналістам нашым, таксама актывістам польскай меншасці ў Беларусі Анджэем Пачобутам. І адразу пачаліся размовы, што калі сам Лукашенко асабіста даў дазвол на такую сустрэчу, то гэта можа быць, ён падае знак Варшаве, што рэжым Лукашенко і ён асабіста гатовы да нейкіх перамоваў з Польшай на паляпшэнне адносінаў. Ці бачыце вот вы са свайго боку, з польскага боку, аналітычнага, экспертнага, што гэта сапраўды сігнал, нейкія сігналы з Мінску праяўляюцца? Магчыма, гэта так. Тым больш, што пасля гэтай сустрэчы з Анджэем Пачобутым мы не ведаем, калі яна была, але Анжэліка Борыс была таксама у Польшчы, сустракалася тут з прадстаўнікамі польскай улады. Мы гэта ведаем, таму што яны гэта апісалі, таму гэта не сакрэт. І я не думаю, што гэта супадзенне. Так, не дапускаеш каго-нибудь да калоніі, калі ты рэжым, прадстаўнік рэжыма. Гэта не супадзенне, што якраз гэта Анжэліка Борыс ім сустрэлася, тым больш, што яму не дазваляюць практычна камунікаваць з нікім. Нават з сям'ёй. Нават сям'ёй. Ён шмат месяцаў ужо у сітуацыі, калі мы увогуле нічога не ведаем пра яго стан здароўя, пра тое, што з ім адбываецца. І таму, калі ў гэты момент каго-нибудь дапускаюць да яго, гэта не рабіцца проста так. Іншая справа, а што ўзамен? Учора, калі Радослав Сікорскі, наш міністр замежных справаў, меў свой дзень у парламенце, ён спачатку казаў больш за гадзіну пра прыярытэты замежнай палітыкі. Гэта упершыню, калі ён павярнуўся на пост міністра, ён сказаў нешта такое, што мы памятаем пра палітвязняў беларускага рэжыму, мы памятаем пра Анджэя Пачобута, які ў Польшчы ёсць такім сімвалам тых, хто сядзіць за палітыку і за свае меркаванні. І ён сказаў нешта такое, што калі Лукашенко хоча даказаць, што ў яго ёсць нейкая аўтаномія ў кантэксце Расіі, і калі хоча адкрыць нейкі шанец на перспектыву размоваў з Захадам, ці нейкія магчымасці руху у кантэксце зносін з Захадам, хай гэта дакажа. У кантэксце гэта было ўсё сказана Пачобута. Таму я думаю, што гэта магчыма. Я думаю, што, напрыклад, такая сделка, што мы адчыняем нейкі пункт пропуску на мяжы у абмен за звальненне Пачобута, гэта я б не быў вельмі здзіўлены. Тым больш, што кожны польскі урад пачынаў ад нейкіх рухаў у сторону Лукашэнкі, у бок Лукашэнкі. Праўда, гэта крыху іншая сітуацыя, таму што, па-першае, такіх рэпрэсіяў ніколі ў Беларусі не было. І кожны ўрад, это прыходзілі новыя людзі, а Сікорскі ўжо ведае, што такое Лукашенко. Ён ужо ведае, Лукашенко ўжо яго абмануў, а Сікорскі у яго такі характар, што ён такога не забывае. Гэта так, гэта праўда, але з другога боку, з іншага боку, Сікорскі вельмі дасведчаны ўжо сёння палітык, і ён крыху больш, я б сказаў,
Ёсць такое слово зрэлый по-беларуску, і ён больш зрэлы. Саспелы, ну так, дасведчаны, лепей сказаць. Больш дасведчаны. Больш дасведчаны, ніж быў. Ну, дасведчаны гэта кожны там, мы ўсе больш дасведчаныя, так? Але ён крыху іншы, ніж быў калі ўпершыню быў міністрам замежных справаў. А чым ён адрозніваецца? Выбачай, што пераскакваю. Суспелый. Ён больш, мяне так здаецца, ён цяпер больш на кампрамісы здольны, ці наадварот. Яго палітыка менш эмацыйная, ніж была. Ён усё ж такі, ён такі ж эмацыйны, як быў, але яго палітыка, я думаю, менш эмацыйна. Ён умее больш размаўляць з людзьмі, з якімі у яго не складаліся зносіны. Без параўнання, канешне, там Лукашэнку, напрыклад, з Анджеем Дудай, польскім прэзідэнтам, але яны з іншых, Дудай і Сікорскі, яны з іншых лагероў, да? Палітычных лагероў у Польшчы, яны пастаянна крытыкуюцца, там паліваюць сябе брудам, але ўсё ж такі, калі трэба, яны умелі ўжо дамовіцца па нейкіх тэмах, такіх найбольш крытычных для Польшчы. Напрыклад, па візіце ў США, калі быў у апошні час быў прэзідэнт Дуда ў США, Міністэрства замежных справаў дапамагло яму арганізаваць сустрэчу з Дональдам Трампам, ведаючы, што у новага ўраду няма кантактаў добрых сярод трампістаў, а Дуда і Трамп, яны вельмі добра заўсёды размаўляліся і разумелі адзін аднаго. Таму у такіх моментах ён паказаў, што ён здольны пайсці размаўляць з людзьмі, з якімі ён бы не хацеў размаўляць, магчыма, калісьці, калі ўпершыню быў міністрам. Магчыма, я не крыху перабольшаю, але ўсё ж такі нешта такое ёсць. І тым больш, я думаю, што нейкія крокі, такія пунктавыя крокі, тым больш, калі тут стаўкай ёсць вызваленне пачобута, яны магчымыя. Хаця тут, так як я сказаў, сітуацыя, Беларусь гэта ўжо не тая Беларусь там 2011 году, калі таксама былі палізняволеныя, але іх было нашмат менш, па-першае, а па-другое, не было гэтага кантэксту ўдзелу Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны. І Лукашенко сам прызнаў у Маскве ў апошні час, што ён і Пуцін суагрэсары. Так, і гэта так. І гэта не папраўляе, скажам так, магчымасці правадзіць нейкія размовы чи дахадзіць да дамоўленасцяў. Але ён, здольны, можа быць, больш здольны дамаўляцца, хаця любы палітык павінен умець дамаўляцца нават са сваімі там апанентамі, там праціўнікамі і гэтак далей. Але ці здольны ён дамовіцца з Лукашэнкай, ці паверыць ён у чарговы раз Лукашэнка? Па-першае, я думаю, што ніхто не здольны дамовіцца з Лукашэнкай, не таму, што ён не здольны дамаўляцца, але таму, што Лукашэнка не здольны ўжо дамаўляцца, таму, што у яго няма ўжо поля для манеўру. Ён упаўне звасалізаваны Масквой, і я думаю, што ў такіх момантах вельмі крытычных, як пытанне зносін з Польшчай, Москва таксама мае слова у кантэксце Беларусі, у кантэксце беларускага рэжыму. Гэта пытанне пра Лукашэнка, гэта не пытанне пра Сікорскага. Калі будзе магчымасць пайсці на нейкі маленькі крок для таго, каб асвабадзіць, звальніць пачобута, напрыклад, і ён гэта можа зрабіць. Але тут пытанне, наколькі беларускі рэжым гатовы ісці на сустрэчу, калі мы ведаем, што пачобут не падпіша ліст з прашэннем аб памілаванні, ён не назаве Лукашэнку прэзідэнтам, ён не скажа нічога, ён, магчыма, нават не пагодзіцца з'ехаць з Беларусі, а мы ведаем, што такія прапановы былі. Мы таксама можам яшчэ напомніць пра тое, што папярэдні ўрад яшчэ Маравецкага, ён прапанаваў Лукашэнку сустрэчу, якую ён мог бы прадставіць у сваёй прапагандзе як прыклад таго, што ён легітымны. Яны прапанавалі сустрэчу, арганізаваць афіцыйную сустрэчу з міністрам замежных справаў, тады яшчэ Макеем.
Яны не пагадзіліся на гэта. Тут пытанне, што больш мы можам запрапанаваць. Магчыма, для Лукашэнкі больш выгадна будзе якраз адкрыццё пункта пропуска. Магчыма, так. Магчыма, ён больш чакае канкрэтных, а не сімвалічных крокаў на кшталт сустрэчы нейкай там з міністрам. Мы гэтага не ведаем. Тут усе пытання да Лукашэнкі, не да Сікорскага ці да нейкага іншага заходняга палітыка. І тут узнікае два звязаных пытання. Першае, гэта такое глобальнае. Калі мы кажам пра тое, што гэта як першы крок на шляху да магчымых пацяпленняў адносінаў з Польшчай, это, выбачайце мяне, это змена, ў прынцыпе, нейкіх там, ну, я не ведаю, там, геапалітычных, можа быць, вектараў. Ці дазволіць яму Москва? Одна справа, ты выпускаешь палізняволенага, і табе прысылаюць амбасадара Швейцарыі. А другая справа налажваць адносіны з краінай НАТО. І тут таксама пытанне, наколькі ўвогуле ёсць размова пра нейкія такія больш сістэмныя глобальныя пацяпленні. Я не думаю, што ўвогуле такія размовы ёсць. Я думаю, што тут акурат ёсць размова пра крок за крок, і ўсё. Значыць, пачобут на свабодзе і адкрыццё нейкага там пункту пропуску. Альбо пачобут на свабодзе і нейкая там сустрэча. І ўсё. Тут не мае магчымасці... То есть ты не бачыш, што далейшыя крокі магчымыя? Не, я не думаю, што яны ўвогуле абсуждаюцца у міністэрстве нашым, таму што Беларусь занадта уключана ў гэтую вайну і ў гэты саюз з Расіяй сёння. А тут ужо, ну, гэта іншы час, ніж быў у 11 годзе. Ці нават асабліва пасля Донбасу 2014 года. Тады Лукашенко быў іншым палітыкам і быў у іншай сітуацыі, ніж сёння. Я не думаю, што ёсць гатоўнасць і з боку Лукашэнкі дамоўляцца больш сістэмна з Захадам. Захад гэта загроза нумар адзін. Мы гэта ведаем пасля усебеларускага нацыянальнага сходу. Канешне, ёсць новая ваенная дактрына, у якім Польшча разам з балтамі США і НАТО запісана як вораг Беларусі. Ёсць новая канцэпцыя нацыянальнай бяспекі беларуская, і там усё прапісана, там канфрантацыя, там няма месца для нейкага пацяплення больш глобальнага, ніж нейкія крокі. А крокі, такія крокі, ну, тыпу пачобут у абмен за пункт пропуску ці нешта іншае, яны магчымыя нават у зносінах амерыканска-расейскіх, а нават у украінска-расейскіх. Ёсць абмен палоненымі паміж Расіяй і Украіна, яны праходзяць пастаянна, так? Яны дамаўляюцца пра гэтыя абмены пастаянна. Таму нейкія крокі, такія крокі, яны магчымыя нават сярод ворагаў. Але больш сістэмныя змены, я думаю, што без міра ва ўкраіне яны немагчымыя ў прынцыпе, таму што, ну, тут усё прапісана. Ёсць адзін бок, ёсць іншы бок, і будаваць масты, калі тыя ўбіваюць, вельмі цяжка сабе прадставіць. Але наколькі ты ўсё ж такі займаўся рознымі бізнес, дакладней там транзітнымі гэтымі шляхамі, вывучаў, як там куды што пастаўляецца, наколькі крытычна зараз для Лукашэнкі, для рэжыма нейкі памежны пункт адзін, да прыкладу. Ну вот ці варты ён таго, каб паказаць сваю слабасць, вызваліўшы палітвязня? Ну, прадставіць усё можна як перамогу, нават вызваленне. Ну, а з эканамічнага пункту гледжання? З эканамічнага пункту гледжання. Зноў такі, цяжка сказаць. Таму што пакуль што, я думаю, што нашмат больш цяжкім для Лукашэнка была бы блакада, напрыклад, чыгункі, таваровай чыгункі паміж Польшчай і Беларусі. Яна працуе, з ёй усё нармальна, да? А так, з пункту гледжання Лукашэнкі нават па нейкім прычынам
выгадна мець абмежаваныя магчымасці выезду з Беларусі для грамадзян Беларусі, якія часць з іх збегаюць ад рэпрэсій, ад пераследу. І гэта зноў такі пытанне як прыярытэты пастаўляе сябе рэжым. Наколькі для іх пачобут на свабодзе будзе больш спрыймальным, ніж пачобут у тюрме, калі для іх будзе больш магчымасці там прадаваць, пускаць тіры на захад. Я гэтага не ведаю. Гэта пытанне зноў ж такі да Александра Лукашенка. Ну так, безумоўна, асабліва з улікам таго, што пачобут прынцыповы чалавек, нават калі яго, умоўна кажучы, выгнаць з турмы, ну не будзе ён пісаць прашэнне, але пакінуць у Беларусі, ну то што, праз месяц яго ізноўку пасадзіць, бо ён жа ж не будзе сядзець спакойна. То есть не будзе там не стане там, умоўна кажучы, гэтым самым якім-нибудь там азаронкам і не будзе хвалебныя матэрыялы пісаць. Канешне, мы ўсе яго ведаем як вельмі прынцыповага чалавека, і таму давай дапусцім, што яны асвабодзяць пачобута, так? Ён не выязджае з Беларусі, ён ёсць у Беларусі. І што далей? Мы разумеем, што ён надалей будзе гэтым па-польску закладнікам рэжыму. Можа дапамагчы з перакладам. Закладнікам рэжыму ён надалей будзе яго, можна будзе як кожнага чалавека, які ёсць фізічна ў Беларусі, яго можна схапіць у любы момант, так? А ён не хацеў уязджаць да Польшчы. Ну тут есть вельмі шмат фактараў. Гэта не проста так, што мы размаўляем пра чалавека, у якога ёсць таксама свая воля і сваё меркаванне і свае прыярытэты. Добра, давай, можа быць, каб гэтую тэму закрыць пакуль, толькі вот два такіх пытання звязаных. Першае, ўсё ж такі Лукашенко чакае, пакуль да яго прыйдуць на паклон. Ну, умоўна кажучы, гэта Польшча павінна спачатку адкрыць, уявім сабе нейкі прапусканы пункт, а тады ён ужо вызваліць пачобута. Польшча пойдзе на такое, што вот яны першыя робяць гэты крок? Не думаю. Максімум, на што мы можам, я так думаю, я не ведаю, я пра гэта таксама якраз пра гэта я нікога не пытаў, але я думаю, што максімум, што магчыма, гэта мы адчыняем пункт пропуску, і праз гэты пункт вы прапускаеце пачобута, калі ён пагодзіцца на такі варыянт, так? А гэта таксама пытанне. То есть мы пропуск адчыняем праз гадзіну першым чалавекам, які праязджае гэты пункт, з'яўляецца Анджэй Пачобут, калі ён пагодзіцца на такі варыянт, так? Але, зноў такі... Слухай, вывезуць яго у кайданках, там ці ў багажніку, умоўна кажучы, на нейтральную паласу, выкінуць і ўсё. Неяк так. І другі момант звязаны з грузавымі перавозкамі. Ты ведаеш, што перыядычна зараз вось беларусы ладзяць у Варшаве такія акцыі пад назвай «Ультыматум», прыходзяць да розных дзяржаўных установаў Польшы, там да Сейму, да прэзідэнцкага палаца. Сёння яны, здаецца, ідуць да кітайскай амбасады з такой, не тое, што патрабаваннем, конечно, тут не можна патрабаваць нечага, але там прапановай, там, каб былі перакрытыя грузавыя перавозкі праз беларуска-польскую мяжу. Як ты лічыш, ці магчыма, што польскія ўлады пойдуць на такі крок? У перспектыве магчыма. Калі нічога не памяняецца, калі ён не вызваліць Пачобута хаця бы. Я думаю, што гэта магчыма. Больш таго, я думаю, што увогуле гандаль з Расіяй і Беларусю пасля 24 лютага 2022 року павінен быць заблакаваны поўнасцю. Калі немагчыма было па нейкіх там пунктах зрабіць гэта адразу, то трэба было ўжо больш за 2 гады прайшло, і можна было гэта зрабіць. І тое, што, напрыклад, украінцы нам кажуць пра тое, што вось вашыя фермеры блакуюць межу з Украінай, а з Беларусю ўсё нармальна, гандаль ідзе, гэта, справедлівы аргумент.
Гэта справядлівы аргумент. Не зважаючы на тое, што ў фермераў польскіх таксама ёсць свае аргументы, яны таксама там б'юцца за свой інтарэс, то тое, што кажуць пра украінцы пра польска-беларускую мяжу, гэта справядліва. Дарэчы, а чаму так атрымліваецца? Чаму фермеры не блакуюць беларускія пагранпераходы на беларускай мяжы? Таму што якраз той груз, тыя тавары, якія ідуць з Беларусі, ім не мешаюць. Гэта вельмі проста. Фермеры думаюць і дзейнічаюць па сваіх інтарэсах. Калі яны бачылі спачатку, неяк там з канца 22-го году, што украінскае зерно ім рынок сапсавала, так, яны пачалі спачатку пратэставаць, а потым пачалі блакаваць. І незважаючы на тое, што ўжо украінскага зерна на польскім рынку няма, то яны пратэстуюць, яны блакуюць мяжу, таму што яны пабачылі, што гэта найбольш эфектыўны спосаб паказаць сябе ў ЗМІ і прапагаваць свае меркаванні. А па-другое, яны ўжо часць панеўрапейскага, панеўрасаюзнага руху фермераў супраць зялёнай палітыкі Еўракамісіі. І гэта так улілася ў больш такі глобальны сістэмны рух еўрапейскіх фермераў. Яны ўжо сталі больш палітыкамі, чым фермерамі. У нейкім плане так, кожны пратэст гэта часць палітыкі. Канешне, калі ты пратэстуеш, ты хочаш нешта памяняць у заканадаўстве ці ў палітыцы, а гэта ўжо палітыка. Пасеўная. Яны не боятся пропусціць сваімі палітычнымі акцыямі. Я ўжо чытаў на нейкіх парталах звязаных з фермерамі, што ёсць праблема з, скажам, матывацыяй і каб знайсці ахвотных да пратэстаў, тому што ёсць пасевная, ёсць праца, пачалася ўжо праца ў поле, пачалася ўжо праца ў сяле. Таму мы будзем глядзець, што наколькі колькі людзей будзе далей пратэставаць. Але давай вернемся да вось беларускай мяжы. Наколькі ўсё ж такі, што павінна, то есть вот толькі сітуацыя з пачобутам, так ужо колькі часу сядзіць пачобут, ужо колькі часу гэты акцыя пад назвай ультыматум праходзіць, как бы рэакцыі няма. Што павінна здарыцца, каб неяк улады Польшчы больш рашуча, рэзка паставіліся да гэтага пытання? Я думаю, што толькі тады, паколькі гэта ўсё ж такі вельмі такая ўразлівая сітуацыя, мы не хочам пашкодзіць яшчэ больш. Таму я думаю, што калі Беларусь не пойдзе на больш такую актыўную дэстабілізацыю сітуацыі, дэстабілізацыя абстаноўкі, як яны кажуць, то гэтай блакады не будзе цяпер. Гэта трэба было рабіць, калі быў прэтэкст агрэсіі, суагрэсіі. А цяпер, калі Беларусь напрыклад, не дапусціць зноў да абстрэла украінскай тэрыторыі з расейцамі са сваіх базаў, альбо калі яна зноў не дапусціць нейкіх там вагнераўцаў ці іншых людзей да мяжы з Польшчай, напрыклад, альбо калі не пойдзе на яшчэ нейкія там крокі больш агрэсіўныя, больш актыўныя, то блакады не будзе, таму што гэта не так, што мы сёння скажам, давайце зробім блакаду. А чаму сёння, а не ў 22-м годзе? Тут таксама павінна быць нейкая прычына. Гэта трэба было зрабіць калісьці. У 22-м годзе была другая улада, другі урад, а мы тут новыя людзі. Тэарэтычна так, але зноў такі, калі мы сёння зробім блакаду, мы можам забыць пра звальненне пачобута, напрыклад. І тады Беларусь тады пойдзе на адфетку, будзе адфетка. Тут мэта не ў тым, каб дэстабілізаваць яшчэ сітуацыю. Яна дастаткова ўжо дэстабілізаваная тут у нашым рэгіёне. І неяк так. Міхал, дарэчы, яшчэ одно пытанне, але датычнае звычайных гэтых пераходаў, якія закрытыя. І з Літвы таксама закрытыя. Вялікая складанасць зараз звычайным людзям і візу атрымаць, і потым праехаць. Я калі пытаўся у Віціса Юрконіса, літоўскага палітолага, ўсё ж такі, чаму закрываюць памежныя пераходы, людзям складана, ён мне кажа, кантрабанда, каб не шла. Я кажу, слухай, кантрабанда едзе вагонамі, цягнікамі, а не ў сумках людзей, якія едуць аўтобусамі ў Вільню.
тое ж самае і ў Польшчы. Як ты лічыш, що ж таки, я разумею, што рэакцыя павінна быць на тыя ці іншыя дзеянні лукашэнкаўскага рэжыму, але ці не атрымліваецца, ці не робіцца шкода беларусам, якія супраць лукашэнкаўскага рэжыма, тое, што ім зараз вот, ну, фактычна вот эту жалезную заслону на мяжы выставляюць? Ну, канешне так, гэта заўсёды канфлікт ценнасцяў, так? І таму яны не зачынілі яшчэ мяжу 100%, каб ўсё ж такі даць беларусам магчымасць выехаць, калі ёсць такая неабходнасць, так? І уцекчы пред там пераследам. Таму гэта мяжа ўвогуле, я так разумею, што гэты аргумент пастаянна, напрыклад, калі вагнераўцы з'ехалі ў Беларусь у ліпні 23-го, ці ну неяк так, ну, у ліпні. Так, да. Тады мы сустракаліся, нашыя ўлады, польскія ўлады сустракаліся з прадстаўнікамі Літвы і Латвіі, яны размаўлялі ўжо про тое, што трэба зачыняць мяжу поўнасцю. Калі Вагнера забілі, так, кремліці, Прыгожина, так, ну, з Уткіным, так, ён таксама, можна сказаць, што і Вагнера. Калі Прыгожина яны забілі, і вагнераўцаў у Беларусі яны ўжо не былі такой загрозай, яны не былі ўжо, іх ужо не выкарыстоўвалі да таго, каб нас страшыць тут. Гэтыя размовы пра тое, каб зачыніць мяжу, яны трошки крыху уціхлі. І таму, што гэты аргумент, які прыносілі тут таксама і прадстаўнікі і Святлана Ціхановская, прадстаўнікі кабінету Святланы Ціхановскай, што па-за палітыкай, па-за вялікай палітыкай ёсць яшчэ людзі, якія патрабуюць, якія часам маюць там адзін дзень, каб з'ехаць. Таму што, ну, ёсць разныя сітуацыі, ёсць пераслед, і рэпрэсіі ніколі не заканчыліся пакуль што. Таму, ну, гэты аргумент пастаянна, ён таксама ёсць падставай да польскай палітыкі па Беларусі ці па рэжыму. Ну да, сапраўды зараз шмат беларускія там палітыкі, прадстаўнікі дэмакратычных сілаў гавораць пра гэта, але ну ці атрымаецца ў іх давесці свае аргументы да ўладаў там Польшчы, Літвы, ну паглядзім, як кажуць. Ну, калі Лукашенко не пойдзе на яшчэ больш агрэсіўную палітыку па Украіне, па Польшчы ці па Літве, тады блакады, я думаю, што ўжо не будзе, ўжо позна. Але калі будзе загострэння і калі ён пойдзе на нейкія больш актыўныя крокі, то гэта на стале. А от ты сачыў за гэтым усебеларускім так званым хуралам, ты пабачыў гэтыя паведамленні, дакладнай там інфармацыі няма, ну бачу паведамленні і пра новую канцэпцыю нацыянальнай бяспекі, ўсё астатняе, і выказванні Лукашэнкі, якія былі такія ўжо баявыя. Тут ужо ледзь там стрымліваў сябе, каб вот не напасці на Польшчу. Варта чакаць, што заастрэння не будзе? Варта спадзявацца, што не будзе, і варта працаваць, каб не было. Варта даносіць да рэжыму, якія будуць эфекты, якія будуць рэзультаты, якія будуць адветныя крокі. Па-першае, па-другое, ну мы канешне не ведаем пакуль што, я не бачу тэксту ваеннай дактрыны новай, але яго дастаткова дэтальна апісаў нейкі там ваенны дэпутат беларускі у Беларусі сёння у панядзелак, наколькі я памятаю, там ну вельмі такія канфрантацыйная гэта ваенная дактрына, так як я сказаў, там прапісаныя ворагі Беларусі, США, НАТО, Польшча і Балтыі. Так, там шмат чаго прапісана, ёсць і пра ядерную зброю расійскую Беларусі, чаму яна там. Да гэтага у ніякіх беларускіх дакументах гэтага не было. Так, Канстытуцыя да 22-го року не дазваляла ўвогуле имець на тэрыторыі Беларусі ядзернай зброі. Трэба было гэта запісаць у дакументы. Гэта знайшлося ў гэтай дактрыне, наколькі мы можам давяраць Беларусі сёння, канешне, але я думаю, што ў гэтым выпадку можна. Справа ў тым, што Беларусь як такая, беларуская армія як такая, яна не загражае Польшчы. Але таму, што мы разумеем, што калі што,
то за беларускай арміяй будзе стаяць расійская, і гэта не будзе рашэнне Лукашэнкі, калі што. Таму ўсё, што робіцца ў Беларусі, гэта ўсё аналізуецца ў Польшчы у кантэксце расійскай палітыкі, у кантэксце вайны Расіі супраць Украіны і ў кантэксце ўвогуле супрацьстаяння Расіі з Захадам. Лукашенко не мае тут увогуле нічога аўтанамічнага чаго сказаць. І тое, што ён крычыць там пра ворагаў, тое, што ён крычыць, абсуждае там з гэтым шпіцам сваім новым, што там на Сувалкі зараз пойдзе, ну ён сам не пойдзе. Калі пайдуць, то за німі пайдуць расійскія вайска. І трэба зрабіць усё, каб гэтага не было. Крокам, скажам так, да гэтай мэты ёсць новы пакет, амерыканскі пакет для Украіны, ёсць пакет, якія і брытанцы агалосілі толькі што, калі Рышы Сунак быў у Варшаве з візітам. Ёсць іншыя новыя пакеты вайсковай дапамогі для Украіны. Таму што ад гэтага шмат залежыць, ад таго, ці здолее абараніцца Украіна і наколькі ў яе ёсць шансаў, каб увогуле перамагчы. Што б мы не разумелі пад словам перамога. Ну, я так разумею, што пагрозу сувалкаўскаму карыдору у Польшчы, увогуле, можа быць, не толькі ў Польшчы, але ўспрымаюць досыць сур'ёзна, таму што нават я бачыў адпаведныя вучэнні там у тым рэгіёне праводзіліся. Ну, сам Лукашенко сказаў си віс пачем парабеллум, так? Хочаш міра, гатоўся да вайны. І ўсё, што робіцца з 14-го году польскімі ўладамі, гэта якраз тое. Мы разумеем, што сітуацыя не вельмі аптымістычна, але тое, што адбываецца, гэта чым больш мы будзем гатовы, тым меншая імавернасць, што яны пойдуць на агрэсію, больш на прамую агрэсію супраць Літвы, Латвіі, Эстоніі, Польшчы ці іншых краінаў НАТО. Міхал, я разумею, што ні ты, ні я, ні мы не ваенныя эксперты, але ты ведаеш рэгіён, ты не адзін раз бываў, пакуль мог, у Беларусі, ты і зараз працягваеш ездзіць ва Ўкраіну. Скажы мне, чаму Кобрынскі раён? Чаму Кобрыну так пашанцавала у адрозненні ад іншых усіх? Чаму менавіта туды пойдуць войскі НАТО на чале з Ціхановскай вызваляць ад рэжыма? З яго пачынаюць. Я так разумею, што гэта ваенная тайна, я гэтага не магу сказаць публічна. Добра, але бач, ўсё ж таки інфармацыя ёсць. Не з пустога. Рыгорыч-то шпіцу воласы павыдзіраў на попе, калі ўсё ж таки хваляваўся з гэтага пытання. Ну, я думаю, што для Азаронка можна сказаць, што я жартаваў, так што... Грыша, не вер. Ад гэтых палякаў можна ўсё, чаго хочаш. У нас есть ўжо карта, адкуль гатовілась нападзенне, так што... Адкуль рыхтуецца нападзенне, ёсць. І потым, калі падыдзе момант, Міхал у сябе на партале газеты «Правнай» ўсё надрукуе, пакажа, будзе стаяць салоўкам і паказваць. Я вам пакажу сейчас, адкуда тут польскія і натаўскія войскі. Міхал, два пытання, якія мы яшчэ хацелі закрануць, гэта ядерная зброя на тэрыторыі Польшчы, словы Дуды. Наколькі это сур'ёзна, наколькі это магчыма? Якія пагрозы гэта нясе? Ну, з таго, што учора казаў зноў такі міністр Сікорскі, міністр замежных справаў, яны гэта рашэнне не было размовы з прэзідэнтам, каб ён такое прагаласіў. Тое, што мы зацікаўлены ў тым, каб имець на сваёй тэрыторыі амерыканскую ядзерную зброю, гэта час ад часу нейкія польскія палітыкі ўжо гаварылі. Іншая справа, што такія рэчы, па-першае, абмяркоўваецца сэкрэтна, і ніхто публічна гэтага не абмяркоўвае. Таму, але з іншага боку, не сакрэт, што амерыканская ядзерная зброя на тэрыторыі Польшчы, гэта азначала бы, што Польшча у большай бяспецы, таму што была бы пад яшчэ лепшай ядзернай парасолькай США. Але тут ёсць іншыя фактары. Тут ёсць фактары іншых краінаў НАТО, тыя, у якіх ёсць гэта ядзерная зброя, тыпу там Нямецчына, яны
я думаю, не былі бы больш зацікаўлены ў тым, каб у Польшчы таксама знаходзілася гэтая зброя, таму што яны баяцца, што гэта будзе правакаваць Расею. Чамусь шмат захадных палітыкаў да сённяшняга дня думае, што Расеі патрэбныя правакацыі, каб яна нешта зрабіла супраць нас. Яна ўжо дастаткова шмат чаго зрабіла, і я думаю, што якраз правакаваць Расею баяцца не трэба, таму што яна правакацыі не патрабуе, каб нешта рабіць. Але ўсё ж такі ёсць такое меркаванне на захадзе. Я не думаю, што нават калі ёсць нейкія сур'ёзныя меркаванні паміж амерыканцамі і палякамі па поводу размяшчэння ядзернай зброі, што мы пра іх будзем ведаць да апошняга, да моманту, калі яна тут знойдзецца. А магчыма, нават тады не будзем пра гэта ведаць, нават калі яна будзе, таму што напрыклад, гэта зноў такі не цяжка параўнаваць, таму што цяпер мы суверэнная дзяржава, не так, як было пры камуністах, але калі ў нас была савецкая ядзерная зброя, ніхто пра гэта не ведаў до 90-х, калі дакументы рассекрэчаны былі ваенныя. І магчыма, гэта так і будзе, што ў нас будзе ядзерная зброя амерыканская, расейцы будуць пра гэта ведаць, таму што амерыканцы ім скажуць, што хлопцы, тут як бы гэта дзяржава яшчэ больш абараняецца цяпер амерыканскімі войскамі, але публічна мы не даведаемся, таму што гэтыя меркаванні павінны праходзіць не публічна. Таму тое, што увогуле прэзідэнт Дуда гэта сказаў публічна, я не думаю, што гэта было добрае рашэнне. І за гэта яго якраз Сікорскі учора крытыкаваў у сваім выступленні в Сейме. З іншага боку, глядзі, там адразу узбудзілася Масква, якая там, калі ў Польшчы з'явіцца ядзерная зброя, гэта стануць законныя цэлі для нашых ядзерных ракет расійскіх. Выбачайце, а калі вы размяшчалі свае ядзерныя ракеты ў Беларусі, вы ў некага пыталі, вы нечага баяліся, і яны не стануць законнымі цэлямі для ядзернай зброі НАТО? Яны ўжо ёсць гэтай цэлью, так, калі што. Таксама, як і расійская ядзерная зброя ў Калінінградскай обласці, про якую мы таксама ведаем, што яна там ёсць расійскія іскандеры з ядзернымі боегалоўкамі. І все разумеюць, што калі прыйдзе да вайны паміж НАТО і Расіяй, у якую я не вельмі веру, але то тады, канешне, вайсковыя цэлі будуць вайсковымі цэлямі. Гэта ж як бы нават не трэба больш тут. Што цікава, дэпутат Бузін, які ў Беларусі сёння пісаў пра новую ваенную дактрыну, ён казаў, што ён там напісаў, што дактрына апісвае тое, што ў Беларусі знайшлася расійская ядзерная зброя, як рэакцыя на тое, што у Польшчы абмяркоўваецца амерыканская магчымасць запрасіць амерыканцаў з ядзернай зброі туды. Рэакцыя на нешта такое, чаго не адбылося, гэта цікавая увогуле логіка. Нормальна логіка ў стылі Лукашэнкі. Памятаеш, як ён сказаў наконт Украіны? І если бы мы не нанесли превентивный удар... Так. Гэта правда. Таму... вось так і жывём. Добра, на завяршэнне пытання, не магу яго абысці, гэта мігрантаў. Я маю на ўвазе тых нелегальных мігрантаў з краінаў Азіі і ўсходу, якія спрабуюць праз Беларусь, праз беларуска-польскую мяжу патрапіць, я не думаю, што ўжо канкрэтна ў Польшу, але ў Еўрасаюз і далей туды. Быў пэўны перыяд пасля памятнага намі ўсімі мігранцкага крызіса, калі нібыта сціхла. А зараз ізноўку яны там ходзяць цэлымі стаямі ўздоўж гэтай мяжы, дзе гэты хвалёны так званы спецназ памежных войскаў Віці Лукашенка, невядома. Як так, дык яны кажуць, што некалькі хвілінаў любая трывога, любы там фоталавушка спрацавала, прыязджае брыгада, а там ходзяць цэлыя толпы з лесвіцамі, з сякерамі, з палкамі, і дзе-то гэтага спецназа няма. Віця,
Что такое? Ну як няма, ён там разам з імі, яны ім дапамагаюць у гэтым, так? То есть вот реакция Польши, вот... А тут нічога не памянялася. Яны робляць тое, што рабіў урад Маравецкага, за што яны яго крытыкавалі дастатня рэзка. Ну, толькі цяпер тады былі супрацьпраўныя пушбэкі, а цяпер ёсць гуманітарныя пушбэкі, але так нічога не памянілася, акрамя названня. І прэм'ер, новы польскі прэм'ер Дональд Туск гэта казаў, што мы не будзем мяняць сваю палітыку, што трэба дастасаваць права, дастасаваць міжнародны закон да рэальнасці, і тут польская палітыка ўвогуле не памянялася. Не будуць яны дапускаць мігрантаў да Польшчы як прынцып. Магчымыя выняткі ёсць, ну ёсць, але ўвогуле мы будзем надалей як бы такую палітыку праводзіць, што мы не будзем дапускаць мігрантаў, якіх рэжым Лукашэнкі кідае на мяжу і на мур гэты на мяжы з Польшчай, з Літвой. І тут ёсць і падтрымка Еўрасаюзу, і ёсць падтрымка Еўракамісіі, ёсць падтрымка нашых саюзнікаў па А як жа абвінавачванні там у телеграм-канале пагранкамітета Беларусі, когда бесчеловечное поведение польских пограничников с одного боку, с другого боку реакция гэтых вот левых у Евросоюзе, которые там, как же ж вы можете вот так вот? Ну тут ёсць зноў такі, пра гэта трэба больш паразмаўляць. У нас ужо не шмат часу засталося. Ну так, ёсць канфлікт ценнасцяў. Першая ценнасць гэта бяспека. Другая ценнасць гэта права чалавека. Ніхто не права чалавека, гэтыя ўсе канвенцыі, яны там ты не знойдзеш згадак про тое, што у кожнага чалавека ёсць права жыць у такой краіне, дзе ён хоча жыць. Так, ёсць нейкія іншыя запісы. Тое, што палітыка польскіх уладаў парушае міжнародныя канвенцыі, ну так, парушае, але у канфлікце з бяспекай пытанне нацбяспекі таксама ёсць пытанне нацбяспекі, і тое, што папярэдні ўрад увогуле не думаў пра гэты кантэкст, ён для яго адзінай ценнасцю была нацбяспека, гэта адно. Але тое, што у левых арганізацыяў і што яны не разумелі пра кантэкст, гэты права чалавечы кантэкст, але з другога боку арганізацыі, якія прапаноўваюць нам прыняць усіх і ўвогуле без пытань, яны не разумеюць гэтага другага кантэксту нацыянальнай бяспекі. Пагодзіць гэтыя кантэксты вельмі цяжка. Я думаю, што ўвогуле немагчыма, каб не парушыць нічога. І я думаю, што было больш палітычнай рыторыкі, калі сённяшні ўрад, а калішняя апазіцыя крытыкавала права і справядлівасць, яны цяпер робляць практычна адзін да аднаго тое самае. Толькі ў іх менш канфрантацыйная рыторыка. І яны аб'ясняюць гэта іншымі словамі, ніж права і справядлівасць, але яны робляць тое ж самае. І калі Лукашенко думаў, што нешта змяніцца, што не ведаем, мы будзем прынимаць усіх, і тады ўсё больш будзе ахвотных там у краінах Азіі, Афрыкі, каб спрабаваць гэты шлях, ён памыліўся. Спадзяванні на тое, што можа быць новы ўрад будзе мякчэйшы і на яго можна націснуць, і ён будзе рабіць тое, што выгадна Лукашэнку, такога не будзе. Такога пакуль няма, і гэта дае падставы, каб сказаць, што такога не будзе. Таму што яны практычна тут змянілася рыторыка, не змянілася палітыка, практыка не памянілася. На завяршэнне твой прагноз. Зараз выбары ў Еўрапарламент будуць. Ёсць такая небяспека, што новы Еўрапарламент будзе менш пра украінскі і пра беларускі.
можна такого асцергацца? Ну магчыма будзе больш дэпутатаў, якія будуць прарасійскія, так, якія, але гэта не значыць, што яны будуць мець нейкі ўплыў ці нейкі крытычны, будзе нейкая крытычная колькасць гэтых людзей у парламенце. Усё-такі мы гэта бачым па ўсіх соцапытаваннях, што ўсё ж такі гэта вялікая коаліцыя сацыялістаў, хадэкаў і лібералаў, яна застаецца. Іх занадта шмат, каб нейкія, каб правыя, больш правыя партіі маглі нешта зрабіць больш, ніж папросту быць нейкім так, нейкай вялікай групай, але без уплыву увогуле на палітыку Евросоюзу. Дзякую вялікі. Я нагадаю, што ў нас у эфіры быў наш польскі калега, глядальнік выдання «Дзеннік газета Праўна» Міхал Патоцкі. Дзякую вялікі, Міхал. Да сустрэчы. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, расшэрвайце і задавайце свае пытанні. Да сустрэчы.